Чым вучоныя расстроілі Лукашэнку, як яго фота дапамагае дурыць беларусаў, а таксама што прыдумалі Наталья Эйсмант і былыя міністры. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. У Мінску знік вядомы прарасійскі блогер і госць лукашэнкаўскай прапаганды. Апошняе відэа Уладзімір Панчак-Шарамета выклаў у лістападзе 24-го года, і з таго часу навінаў ад яго няма. 43-гадовы Панчак-Шарамета персанаж максімальна адыёзны. Сам ён родам з Львоўскай вобласці, аднак не жыве ў Украіне. Апошнім часам ён быў госцем у эфірах беларускага дзяржаўнага агенцтва Белта, дзе трансляваў антызаходнія і антыукраінскія наратывы. Прычым Панчак і Шарамету прадстаўлялі як блогера, які 20 гадоў жыве ў Лондоне, але ў тых жа інтэрв'ю Панчак-Шарамета расказваў, што ён грамадзянін Польшчы і што сядзеў у польскай турме падчас ковіда. Куды цяпер падзеўся гэты блогер, дакладна невядома, але ходзяць чуткі, што па яго прыйшлі беларускія сілавікі. Па адной з версій гаворка ідзе пра 130 артыкул крымінальнага кодекса. Гэта распальванне варожасці, а сам блогер цяпер знаходзіцца ў СІЗА КДБ. Паводле іншых меркаванняў, Панчак-Шарамета праходзіць па справе аб незаконным выкарыстанні дронаў. Крыкі Лукашэнкі не дапамаглі. Яго блакітная мара зноў адкладаецца. Гаворка ідзе пра беларускі электрамабіль, эксперыментальную мадэль якога паказалі яшчэ ў 2017 годзе, то бок амаль 8 гадоў таму. І з таго часу запуску вытворчасць пастаянна пераносіцца. Праўда, чыноўнікі ледзь не штогод абяцаюць, што вось-вось і ўсё будзе гатова. Так, у ліпені 21 года Мінэнерга заявіла, што першую партыю беларускіх электрамабіляў выпусцяць да канца года, але ў выніку нічога не атрымалася. У чэрвені 23 года казалі, што цягам года навінку дакладна прадставіць, але зноў нічога не атрымалася. Нават у лістападзе таго ж 23 года тагачасны віцэ-прэм'ер Пархомчык абяцаў, што ўжо праз месяц у снежні машыну 100% пакажуць, але і зноў нічога не атрымалася. У студзені мінулага года Аляксандр Лукашенка зноў падняў тэму тых электрамабіляў. Ён выслухаў тлумачэнні адказных асоб і даў загад, каб да 1 студзеня 2025 года наладзілі серыйную вытворчасць электрамабіляў. Цяпер 12 лютага і пакуль таксама нічога не атрымалася. Цяпер жа чыноўнікі агучваюць новыя даты і ўжо не наважваюцца быць такімі аптымістамі, як раней. Па апошніх заявах вытворчасць беларускіх электракараў можа пачацца не раней за наступны 2026 год. Прычына крыецца ў высокай цане, бо пакуль што атрымліваецца так, што гэтую машыну прыйдзецца прадаваць за тыя грошы, якія ніхто не гатовы за яе выкласці. Коммерческая оценка, сколько она дает стоимость белорусскому электрокару? Дороже. Дороже. Ну, то есть у нас, можно сказать, что целевая стоимость автомобиля, мы бы хотели, чтобы он стоил в районе там 25-30 тысяч долларов. Да? То есть вот это ту цену, в которую мы хотим его загнать и считаем, что тогда для рынка он будет конкурентоспособен. Насколько нам это удастся? Ну, пока нет. Но мы продолжаем работать, мы вот ведем работу с поставщиками, с изготовителями, как выйти на эту цену. Потому что если наш автомобиль будет стоить там 40-50 тысяч долларов, то какие тут меры господдержки не включай, он не будет продаваться. То есть это будет единичный продукт, скажем. Вымаганне грошай з Лукашэнкам за спінай. Сярод інтэрнэт-махляроў, якія дураць беларусаў, з'явіўся сапраўдны акцёр. Мужчына тэлефануе сваім ахвярам па відэасувязі і прадстаўляецца супрацоўнікам фінансавай міліцыі Верамко Уладзіславам Рыгоравічам. Прычым выглядае падчас званкоў ён вось так, у форменай кашулі з пагонамі і нават партрэтам Лукашэнкі на сцяне. Нейкую падазронасць выклікае хіба што нетыповая для сілавікоў бародка, але ж наўрад ці напалоханыя такім званком людзі будуць пра гэта думаць. Сваім ахвярам гэты псеўдасілавік кажа, што з іх рахункаў сышлі грошы на фінансаванне Украіны, пасля чаго пачынае пагражаць піратрусамі і крымінальнай адказнасцю. Так што на ўсякі выпадак нагадайце сваім пажылым сваякам, што беларуская міліцыя не піша ў месенджерах і не тэлефануе па відэа, і дакладна не кажа загадзя пра піратрусы. Калі сілавікам Лукашэнкі будзе трэба, то яны ўломяцца ў вашу хату без усякіх папярэджанняў. Іншыя ж махляры дураць беларусаў, прагнаўшы праз нейрасеткі ролик телеканала Белсат. Прычым сюжет феерычная дурасць. Просто послушайте сами. Жители Минска могут больше не работать. Именно эти слова сказал в своем обращении начальник МЧС Олег Попов, на которого накануне было совершено покушение. Кухарев пообещал меня убить, если об этой программе узнают обычные граждане, но я не могу больше молчать.
Власти скрывают это от народа Беларуси. Им просто невыгодно, чтобы вы были богаты. Адметна, што ў гэтае відэа ашуканцы намяшалі ўсяго на свеце. Кухараў тут гэта дзейны мэр Мінска. Начальнік МНС Олег Попов персанаж таксама рэальны, але ж да Беларусі ніякага дачынення не мае. Гэта былы кіраўнік расійскага ўпраўлення МНС па Пермскім краі. З аднаго боку, гэта не новы метад ашуканцаў, але раней у падобным жа разводзе выкарыстоўвалі фэйкавае відэа з азаронкам. А вось вядомыя твары з незалежных медыа сталі выкарыстоўвацца махлярамі ўпершыню. Так што, калі раптам убачыце, як Артём Шрайбман ці Сергей Чалы заклікаюць вас кудысьці інвеставаць, то не верце і лепш выключайце такое відэа. Аднак іншых даверлівых беларусаў паспяхова разводзяць на грошы і без міліцэйскага маскарада, і без белсата. Цяпер у Мінску жанчыну ўзялі ў абарот работнік электрасетак, а пасля і прадстаўнік сілавых структур. Вядома, што абодва былі махлярамі. Першы выцягнуў з яе даныя, другі пагрозамі прымусіў узяць крэдыты і вывесці грошы на ўказаны рахунак. У выніку жанчына аддала ашуканцам 50 000 беларускіх рублёў. А ў Ашмянах падманулі 65-гадовага мужчыну ўжо па звыклай схеме. Па тэлефоне мужчыну сказалі, што яго каханая вінаватая ў аварыі і каб выцягнуць яе з турмы, трэба плаціць грошы. Прычым ашуканцы зладзілі цэлы спектакль. Цягам 3 гадзін мужчыну званілі і міліцыянты, і дактары з бальніцы, дзе нібыта ляжыць пацярпелая, і нават быў званок ад самой яго каханай жанчыны. Перапалоханы мужчына ўсяму гэтаму паверыў і аддаў кур'еру махляроў 20 000 $. На шчасце, пасля ён зразумеў, што адбываецца, і звярнуўся ў міліцыю. Кур'ера паспелі знайсці і затрымаць. Грошы ён так і не паспеў перадаць сваім куратарам, таму ўся сума вернецца да падманутага пенсіянера. А ў Магілёве 43-гадовы мужчына прыдумаў, як сумясціць спатканні і заробак. Ён знаёміўся ў інтэрнэце з жанчынамі і пасля некалькіх сустрэч прасіў пазычыць яму грошай, напрыклад, на рамонт аўто. Затым жа кавалер знікаў і паўтараў гэты фокус з іншай ледзі. Агулам такім чынам ён здабыў 21 000 беларускіх рублёў і крымінальную справу. Цяпер яго чакае суд за махлярства. Лукашэнкаўскія апосталы працягваюць насіцца з Бібліяй пра свайго правадыра. Нядаўна яе прэзентавалі аўтары. Гэта прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталья Эйсмант, былыя міністры інфармацыі Владзімір Пярцоў і Александр Карлюкевіч, а таксама колішні міністр адукацыі Радзькоў. Называецца іх опус проста «Наш прэзідэнт». І цяпер аўтары ладзяць прэзентацыі свайго твора. Спачатку для чыноўнікаў, а далей будзе бачна. Ніхто не здзівіцца, калі гэтае шапіто пасля паедзе па школах, універсітэтах, заводах і фабрыках, але пакуль што першая такая імпрэза прайшла выключна для сваіх. Кніжку прэзентавалі супрацоўнікам Дзяржсакратарыята Савета бяспекі, адміністрацыі Лукашэнкі і кіраўніцтва яго справамі. На ёй аўтары расказалі, што за гэтай кніжкай у крамах стаяць чэргі, і неўзабаве плануецца перавыдаць яе і на англійскай мове. Акрамя таго, Эйсмант і яе калегі-таварышы расказваюць, што пісалі гэтую оду Лукашэнку каля 3 гадоў, а перад публікацыяй паказалі макет і асабіста свайму герою, каб той ухваліў. І гэта цікава, бо ўсё сваё палітычнае жыццё Лукашэнка як мог пазбягаў культа асобы і заўсёды гучна казаў пра гэта публічна. Так, сёе-тое, вядома ж было, але ж не ў тых маштабах, у якіх было магчыма. Але ж пасля 20-го года, як бачым, усё змянілася. Ці то Лукашэнка з гадамі размяк, ці то змірыўся з ліслівымі ініцыятывамі падначаленых, ці то, можа, і сам даў такую каманду. Адказу мы не ведаем, але ж заўважна, як у апошнія гады насуперак усім мінулым заявам якраз такі і афармляецца лукашэнкаўскі культ. Прапаганда ўжо адкрыта кажа пра тое, што Беларусь раўно Лукашэнка, і канвеерам штампуе перадачы пра яго дасягненні. У гэтых нягеглых агітках расказваецца, што амаль усё, што мы маем, зрабіў асабіста Лукашэнка. Ён і заводы ратаваў, і фермы будаваў, і пенсіі раздаваў. І Лукашэнка ўжо не адмахваецца, а наадварот, прымае такі падыход, як належнае. Што рабіць, калі табе не хапае на новую машыну? Прадаць свае трусы. Падобна, што менавіта такой логікай кіравалася мінская блогерка Крысціна Левіна. Яна вельмі хоча купіць новенькую Мазду з салона, а каштуе такое аўто прыкладна 25 000 $, і блогерцы не хапае грошай. Трэба недзе знайсці яшчэ 4000. Таму дзяўчына зладзіла незвычайны распродаж. Яна заклікае падпісчыкаў купіць яе бялізну і нават шкарпэткі. Першай прапановай сталі любімыя стрынгі Крысціны жамчужынамі. За іх блогерка хоча атрымаць 1000 евро, альбо
альбо прыкладна 3600 беларускіх рублёў. Другім лотам сталі белыя шкарпэткі. Яны таксама не новыя. За две пары блогерка просіць 890 рублёў. За 290 рублёў Левіна абяцае на працягу 10 дзён адпраўляць пакупніку кружочак у Тэлеграм, дзе будзе жадаць добрай раніцы і агучваць нейкі матывацыйны спіч. Акрамя таго, можна запісаць з Левінай сумеснае відэа для Instagram за 490 рублёў, ці нават прыйсці да яе на вячэру. За скумбрую з бульбай і лекцыю пра соцсеткі блогерка хоча атрымаць 299 рублёў. Адразу некалькі смерцяў за апошнія дні. У Віцебскай вобласці загінулі трое. У аграгарадку Райцы проста ў калодзежы знайшлі цела жанчыны. Як яна туды трапіла і ці быў гэта крымінал альбо няшчасны выпадак, пакуль невядома. А ў Глыбоцкім раёне рыбак выйшаў на возера ў пошуках добрага месца, але праваліўся пад лёд. Калі прыбылі ратавальнікі і выцягнулі яго з палонкі, то было ўжо позна. Мужчына загінуў. Яшчэ адна бяда адбылася ў Дубровінскім раёне Віцебшчыны. Там кіроўца грузавога мікрааўтобуса заснуў за рулём і ўехаў у вялікую фуру. Ад траўмаў кіроўца буса загінуў на месцы. Іншая трагедыя здарылася таксама на трасе, але пад Мінскам. Там легкавік BMW закрануў падчас руху грузавік, пасля чаго адляцеў у дарожную агароджу. У выніку ад машыны амаль нічога не засталося. Пасажыр нейкім цудам выжыў, але кіроўца сканаў на месцы здарэння. Міліцыя зноў страляе. Цяпер у Асіповічах. Гісторыя ўжо звыклая. Кіроўца легкавіка вырашыў не спыняцца пасля патрабавання даішнікаў, а толькі паддаў газу. Міліцыя кінулася ў пагоню і пачала страляць па колах, каб спыніць машыну парушальніка. За рулём знаходзіўся 56гадовы Мінчук. Цяпер на яго складзеныя адміністрацыйныя пратаколы, а сам кіроўца адпраўлены ў ізалятар. Беларускія заводы раздаюць грошы, але, як звычайна, ёсць нюанс. Вялікія кадравыя праблемы айчынныя прадпрыемствы вырашаюць па-рознаму, але некаторыя пайшлі на самы просты і, магчыма, самы эфектыўны крок. Яны прапануюць новым работнікам стартавы бонус. Напрыклад, віцебскі завод «Вістан», які займаецца вытворчасцю станкоў, выдае такі бонус у залежнасці ад спецыяльнасці, разрадаў і тэрміну кантракта. Агулам выплата можа скласці да 2200 рублёў. А на сталічным навічкам абяцаюць выплаціць ажно да 5000. Праўда, ёсць умовы. Першая, работнік мусіць быць маладым і працаўладкавацца на працягу 3 месяцаў пасля службы ў арміі. Другая умова – кантракт на 5 гадоў. А на мінскім трактарным заводзе абяцаюць выплачваць па 500 рублёў сталым работнікам, калі яны прывядуць на прадпрыемства новых супрацоўнікаў. Абяцаюць аддаць грошы пасля таго, як новаспечаны калега прапрацуе 3 месяцы. Беларусы сталі лідарамі сумнага рэйтынга. У Польшчы агучылі лічбы па злачынствах у 2024 годзе і аказалася, што першае месца па злачыннасці там займаюць украінцы. За год яны парушылі закон 9753 разы. І гэта не дзіўна, бо украінская дыаспара ў Польшчы цяпер вельмі вялікая. На другім месцы нечакана аказаліся грузіны, ажно 1780 затрыманняў. А вось на трэцяй прыступцы гэтага ганебнага педэстала стаяць беларусы. У 2024 годзе нашых суайчыннікаў польская паліцыя затрымлівала 1122 разы. У асноўным за кіраванне ў нецвярозым выглядзе, крадзяжы і хабарніцтва. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.